Дзень добры, панове! Вёска Нарач. А знаходзіцца гэта вёска ў Мядзельскім раёне Мінскай вобласці, былое Великое княства Літоўскае, а сёння Рэспубліка Беларусь. Ну, правда, вось гэта паселішча Нарачу завецца ўсяго такі 47 гадкоў. Ну, а раней, з продка, гэта паселішча звалася Кабыльнік. Але вось за саветамі некаму гэта назова старажытна Кабыльнік не спадабалася. І ў 1964 годзе ўзялі Кабыльнік і перайменавалі ў Нарач. Але мясцовыя жыхары, яны не адмаўляюцца ад старажытнай назовы. І па сённяшні дзень сваю, значыцца, вёсачку завуць не Нарач, а Кабыльнік. Ну, дык што, панове? Заглянем у гэты старажытны Кабыльнік. Ну, ды распытаемся, што ж за назова такая гэтая Кабыльнік. За мной. Ну, чаму гэта вёсачка завецца Кабыльнік? Ну, тут народ раздзяліўся. Адны, значыць, скажуць так, што калісьці тут быў знакаміты кірмаш, на якім гандлявалі коньмі, ну, а ў першую чаргу кабыламі, ну, для прыплоду. А другія вось кажуць, што іхняя вёска так завецца таму, што вось сюды, значыць, у эту вёсачку з усіх навакольных вёсак прыводзілі правініўшыхся, бо тут, значыць, стаяла такая лава для пакарання, якая звалася Кабыла. Ну, і вось правініўшыся клалі на гэтую лаву і секлі розгамі. Вось, говорить, адсюль і пайшла назова Кабыльнік. Ну, колькі людзей, панове, столькі і думак. Ну, а вось у энцыклапедыі, значыцца, там яшчэ гаворыцца аб тым, што такога вось безадмоўнага, памярковага, маўклівага, такога вось трудзягу, значыцца, чалавека. А раней іранічна так называлі Кабылка. Ну, маўляў, пакуль цягне, запрагай. Ну, а калі памрэ, тут ужо нічога не зробіш. Ну, дык вось, можа, такі вось, значыцца, працавіты трудзяга, такі чалавек. Тут вось пасяліўся, ад яго і пашла назова вось гэтай вёскі. Ну, а працавітыя людзі, паважаны панства, тут пасяліліся даўно. Вось гэтая, значыцца, вёска Кабыльнік, яна вядома яшчэ аж з 15-го стагоддзя. Праўда, раней яна была пад іншай назовай. Гэтая вёсачка называлася Новы Мядзел. Ну, вось быў Мядзел, там, дзе зараз ёсць, быў стары Мядзел, а гэта быў Новы Мядзел. Ну, а пазней ўжо пачалі называць яго Кабыльнік. Ну, дык вось у 15 стагоддзі гэты вось Кабыльнік, он уже, значыць, узгадваецца не як вёсачка, а як мястэчка. І належала гэтае мястэчка князям свірскім. І вось князі свірскія у 1434 годзе вось тут, значыць, у Кабыльніку будуюць касцёл. Можна сказаць, адзін з першых касцёлаў вось у гэтых краях. Ну, каб значыцца, ну, каб вылаўліваць вось па лесе язычнікаў і прыводзіць іх тут да веры Хрыстовай. Але з тым касцёлам, што пабудавалі князі свірскія, здарылася нешта такое непрыемнае, он, мусіць, згарэў, бо праз 17 гадоў ўжо вось дэкан свірскі Ігнат Расалоўскі на месцы таго касцёла, што будавалі свірскія, паставіў новы драўляны касцёл. Але вось гэты касцёл нешта палюбіў вельмі чырвоны певень. Вось ён нападаў і нападаў на гэты драўляны касцёл тут у Кабыльніку. Вось ён гарэў, калі, значыцца, было маскоўскае нашэсце ў 1654 годзе, але касцёл той адбудаваў ужо кашталян наваградскі, вось дзедзіч Кабыльнікаў Марцін Аскерка ў 1736 годзе. Ну, але і той касцёл ў 1862 годзе загарэўся, і людзі ледзь паспелі патушыць. А напрыканцы 19 стагоддзя, значыцца, касцёл як загарэўся, дык патушыць яго ніхто і не змог. І ён згарэў. І вось ад таго старажытнага касцёла захавалася званіца, вось гэта старажытная колішняя званіца
званіца. А яшчэ вось мастак Ромар у 1880 годзе намаляваў, значыцца, карціну, якая так і завецца «Касцёл у кабыльніку». І вось дзякуючы той карціне мы можам бачыць, як той касцёл тут выглядаў колісь. А выглядаў вось так. І вось людзі вырашылі больш драўлянага касцёла тут не ставіць, таму што баяліся, што ён зноў згарэлі. І таму, назбіраўшы грошы, парафіянне, на самым пачатку 20-го стагоддзя пабудавалі новы, цагляны, вось гэты, на гранітных падмурках, у стыле неаготыкі. Ну і асвяцілі гэты касцёл, як і папярэдні, у гонар святога апостала Андрэя. Пасля Другой сусветнай вайны у кабыльніку вось усталявалася савецкая ўлада. Саветы адразу ж пачалі зачыняць касцёл, але людзі разам з ксяндзом сталі на абарону сваёй святыні. Ксяндза тады адразу арыштавалі і прыпісалі яму антысавецкую дзейнасць. Набажэнствы спыніліся, але людзі ўсё роўна прыходзілі да касцёла і сцярэглі касцёл, каб сюды не ўвайшлі бальшавікі, каб не зачынілі, тут не разламалі ўсё. І вось касцёл абклалі вялізнымі падаткамі, і мясцовыя жыхары ўсёй вёскай збіралі грошы і аплачвалі гэтыя падаткі. І вось разам, гуртом яны адстаялі сваю святыню, свой касцёл апостала Андрэя. Князі свірскія, паважанае панства, не зналі, дзе будаваць вось святы касцёл, што касцёл прайшоў праз такія выпрабаванні і дзейнічае тут у кабыльніку і па сённяшні дзень. Во, князі свірскія, гэта, паважанае панства, гэта быў вельмі колішні старажытны род, яны адносіліся да гербу ліс. Во, ну і кажуць, што князі свірскія гэта нашчадкі вось мясцовых удзельных князёў, якія колісь тут жылі. І па легендарных звестках князі свірскія паходзілі ад князя Даўмонта. Ну, а прозвішча свірскія, ну, яны атрымалі ад мястэчка Свір, што вось тут недалёка на возеры Свір. Ну, і ў 15-16 стагоддзі князям свірскім вось належала ўся вось гэтая тэрыторыя вакол возера Нарач. Ну, а ў 16 стагоддзі, паважанае панства, вось у князёў свірскіх кабыльнік гэта мястэчка набывае адзін з багацейшых людзей ВКЛ, значыцца, Альбрэхт Гаштольд. І Альбрэхт Гаштольд вось за гэтае мястэчка кабыльніка выклаў 400 коп
літоўскіх грошай. Ну, а пасля Гаштольда тут уладарылі ўжо князі Збаражскія, там Абрамовічы, Аскеркі. Ну, а ў першай палове 19 стагоддзя кабыльнік трапляе да шляхцічаў свентаржэцкіх. Дык вось пры шляхцічах свентаржэцкіх, паважанае панства, вось тут, значыцца, у кабыльніку, цэнтры вёскі, з бутавага каменю, у рэтраспектыўна-рускім стылі была пабудаваная вось гэта праваслаўная царква. Ну і на тыя часы, вось сярэдзіна 19 стагоддзя, кабыльнік гэта было такое тыповае беларускае мястэчка, дзе побач стаяла царква, касцёл і сінагога. І заўважце, што тут ніхто ніколі ні з кім не біўся і не варагаваў, а наадварот, усе дапамагалі адзін аднаму, таму што ва ўсіх гэтых трох храмах прапаведавалі не зло, а дабро і любоў да бліжняга. І вось, дарэчы, царкву гэтую праваслаўную асвяцілі ў гонар прарока Ільі, які вось прадказаў прыход Хрыста. І прарока Ілью шануюць усе і праваслаўныя, і каталікі, і іудзеі. Крестяжолы, нету сил его поднять, а нести его ведь надо, в нем Господня благодать. А нести его ведь надо, в нем Господня благодать. Крестяжолы, кто поможет донести, подкрепи меня, Спаситель, здесь на жизненном пути. Подкрепи меня, Спаситель, здесь на жизненном пути. И неси свой крест смиренно, и на долю не ропчи, только силы и терпения ты у Господа проси. Только силы и терпения ты у Господа проси. Тогда ангел твой хранитель с тобой рядышком пойдет, крест нести тебе поможет, и к спасению приведет. Крест нести тебе поможет, и к спасению приведет. У адрозненні вось ад касцёла і царквы сінагога вось у кабыльніку не захавалася. Тут захаваліся толькі вось гэтыя старажытныя яўрэйскія могілкі, дзе вось здаўна хавалі сыноў і дачок Ізраілевых.
Наприкінці, панове, 19-го, початок 20-го стагоддя, ось тут була, значиться, і церква, і костьол, і синагога. А тут була ще багадільня, 4 крами, значиться, поштовая станція, водяний млин, винокурня, народне училище. Ну і 5 разів на год тут проводилися кірмаші. Так що можна сказати, що початку 20-го стагоддя Кабыльник, вось, гэта быў такі цэнтр жыцця Нарачанскага краю. Кажуть, гора той не має, хто кучери завіває, а я гора усе знаю, бо кучери завіваю. І розгити, як кучери, хлопець не хоче печери, 3 дні хліба в рот не брав, зовсім хлопець схудав. Была в мяне девка Уляна, кучеры мне завивала. Потом стала девка Фрося, кучеры у меня не велися. И разгиты, як кучеры, хлопец не хоче печери, 3 дні хліба в рот не брав, зовсім хлопець схудав. Потім стала уже Варвара, кучери мне завивала. То не девка, то паскуда, все кучеры я вскобла. Ой! Я сяжу тепер і плачу, як у люстерку побачу, і дівки любить не хочуть, з моєї лисини рагочуть. Через це, як кучери, хлопець не хоче печери, 3 дні хліба в рот не брав, зовсім хлопець схудав. Уляна, Фрося и Варвара, ни одна мне с их не пара. Знай, что в саде Катерину любить меня без чубрины. Знай, что в саде Катерину любить меня без чубрины. И розгити, як кучери, хлопець не хоче печери, 3 дні хліба в рот не брав, зовсім хлопець схудав. Вось тут, панове, на ўскрайку Кабыльнік, на беразе рэчкі Малінаўка, значыцца, у старым гэтым парку і жылі уладары Кабыльнік. А тут стаў шыкоўны панскі палац. Ну, на вялікі жаль, панове, да нашых дзён такі захаваўся на фотаздымку 1916 году. Вось так ён выглядаў. Ну, а згарэў палац падчас Другой сусветнай вайны. У 1943 годзе, каб у гэтым палацы не размясціліся немцы, сюды прыйшлі партызаны і спалілі яго. І вось ад панскага маёнтка ўсяго засталіся толькі вось рэшткі старога парка, ну і панскі бровар. Ягода
Падчас першай сусветнай вайны, паважаныя панцы, вось у панскім палацы гэтаму кабыльніку размяціўся нямецкі 21-й узмоцнены корпус, куды ўваходзіла аж 5 дывізій і 1 брыгада. І вось гаворыць, што немцы тут у кабыльніку пачувалі сябе ўжо як дома. І нават гэтую галоўную плошчу тут перайменавалі па-нямецку ў Мейер-пляц, што ў перакладзе азначае «марская пляцоўка». Ну, тут жа побач нарач возера. Ну і тут, кажуць, на гэтым Мейер-пляцы былі нямецкія казіно, дзе немцы ўжо, кажуць, адрываліся па поўнай, таму што ведалі, што сёння нап'юць шнапс, а заўтра бой, і магчыма, што шнапс уже будуць піць не за іх здароўе, а за іх упакой. У 6 кіламетрах вось тут ад Кабыльніка праходзіла тады лінія фронту. І ў 1916 годзе немцы правялі тут так званую нарачанскую аперацыю, падчас якой вось з рускага царскага войска загінула каля 80 тысяч солдат, а немцаў загінула каля 30 тысяч. І тыя, хто ўчора тут гуляў у казіно, піў шнапс, назаўтра неслі вось на гэтыя вясковыя каталіцкія могілкі і засыпалі вочы жвірам. І вось немцы сваім салдатам тут на могілках паставілі помнік, які стаіць тут ужо амаль 100 гадоў, і як напамін яшчэ людзям аб тым, што ніякая вайна, акрамя слёз і гора, нічога не нясе. Die Herzen der Frauen, wie das ewige weite Meer. Nie wirst den Grund du sehen, nie wirst du sie verstehen. Ob glaubst du sie zu durchschauen, und du denkst, so ein Herz ist leer, wenn es dir leer erscheint, aber du irrst, mein Freund. Doch's gehört dir Немцы думалі, што яны застаюцца вось тут надоўга ў Кабыльніку, але тут гунула, панове, рэвалюцыя 17-го года, і немцы пакінулі Кабыльнік. Ну і Беларусь уже тут пачалі дзяліць паміж сабой суседзі. І вось па дагавору 1920 году паміж Саветамі і Літоўскай рэспублікай вось Кабыльнік увайшоў у склад Літоўскай рэспублікі. Гэта стала тэрыторыя Літвы. Але літоўцы тут былі нядоўга, таму што вось пачалі вайну весці легіянеры Пілсудскага супраць бальшавікоў. І вось пілсудчыкі сюды ўвайшлі ў Кабыльнік, ну і літоўцам сказалі «лабаздзена» і «віса гяро», што значыць «здравствуйте» і «до свидання». І гэта тэрыторыя вось надоўга стала польскімі крэсамі. За польскім часам вось Кабыльнік гэта быў цэнтр гміны. Ну і тут беларусы вось паспрабавалі школу беларускамоўную адчыніць, але палякі адразу гэтую справу прысеклі на карню. Ну, і я вам скажу, што ў Заходняй Беларусі быў такі моцны антыпольскі рух. І тут у Кабыльніку нават была падпольная арганізацыя. Вось, ну і ў 1939 годзе, калі сюды ўвайшла Чырвоная армія ў Кабыльнік, значыцца, ў верасні, то тут яе сутракались кветкамі і нават зладзілі ў гонар Чырвонай арміі мітынг тут пасярод Кабыльніка на плошчы. Ну і вось расказваюць, што на гэтым мітынгу адбываліся такія рэчы, што раздалі ўсім вось газеты савецкія, дзе было напісана, як добра жыць у калгасах. Ну і зайздросця, значыць, тут калгаснікам, што вось калгаснікі добра жывуць, а мы тут мучымся ў этой панскай Польшчы. Ну і адзін, кажуць, афіцэр чырвоны стаяў, глядзеў, як тут людзі газету гэтую чытаюць, а потым падышоў, узяў гэтую газету, перавярнуў да гары нагамі і кажа, разумееце, тут усё наадварот. І хуценька знік. А адзін чырвонаармеец, кажа, а стаяў, слухаў гэтыя прамовы бурныя такія на мітынгу, усе крычаць там «Ура!». Стаяў моўчкі, стаяў, а потым кажа, крычыце, крычыце, хутка вы яшчэ не так ад слёз закрычыце.
Ну і люди слухали тых чырвонаармейцаў і нічога не зразумець не маглі, таму што у Кабыльніку адразу ж адчынілі беларускамоўную школу, малазямельным далі зямлю, але пазней паны ўсе ўсё зразумелі, таму што людзей пачалі тут забіраць цэлымі сем'ямі. Тут амаль што ноч прыязджаў сюды чорны варанок, і людзей забіралі з цёплых хат у НКВД, дзе судзіла іх тройка, каго адпраўлялі адразу пасля суда ў лес, а каго ў вагонах у Сібір. І вось у адных вагонах у Сібір адпраўлялі і тых, хто быў за палякаў, і тых, хто быў за беларусаў. Вось, дзякуй Богу, мінулі тыя страшныя гады, і няхай тыя гады ідуць на сінія лозы і ніколі больш не вяртаюцца на нашу зямлю. Ну, вось, панове, ўжо і вясна, і хоча зіма ці не хоча, а сыходзіць ёй прыйдзецца і ўступіць месца вясне. І ў паветры ўжо, значыцца, пах такі вясны. На дахі дамоў уже залезлі амуры і нацягнулі свае тугія лукі. Так што, панове, поспехаў вам і ўсё самага найлепшае. Да пабачэння!